Лукашенко заяўляе пра перадухіленне спробы дзяржаўнага ўзброенага перавароту, падрыхтаванага амерыканскімі спецслужбамі. Путін публічна паўтарае гэты тэзіс і пагражае калектыўнаму захаду. У гэтую гісторыю мала хто верыць, але ці вераць у яе самі кіраўнікі Беларусі ды Расіі, і што хочуць схаваць адзін ад аднаго Путін ды Лукашенко. Адказ шукаў Зміцер Міцкевіч. Праца ЦРУ і ФБР, планы па захопе сям'і Лукашэнкі і прызначаны для гэтага пограб у Гомельскай вобласці, які ўжо паспеў стаць мемам. Казкі ў Беларусі ў вячэрні час расказвае яе нелегітымны кіраўнік. В планах захват ребенка, одного, второго, как получится, посадим погреб. Кстати, в Гомельской области погреб подготовили. Мы задержали группу, они провели, нам показали, как они это все планировали. Мы обнаружили их желание явиться в Минск и уже заняться организацией покушения на президента и детей. Цяга да выдумвання такіх гісторый у Лукашэнкі даўняя. Першы раз пра замах на сябе ён заяўляў яшчэ перад выбарамі ў 1994 годзе. Калі, напрыклад, у Ліёзна Лукашенко – гэта чалавек, які ішоў на пакарэнне палітычнай Джамалунгмы Эвересту. І тады вось гэты замах успрымаўся як некарэальная пагроза для чалавека, які быў цікавы для мільёнаў выбаршчыкаў. Таму там ён набіраў нейкі ачкі, нейкі пазітыў. Сёння, калі рэйтынг Александра Лукашенко так сарамліва выглядае з-пад плінтуса, вось такія гісторыі ўжо не працуюць, яны вызываюць як мінімум толькі пацісканне плячыма, і тут Лукашенко дывідэнтаў нейкіх палітычных дакладна не набярэ. Цяпер жа дзіўная заява падчас гэтак званага суботніку. Маўляў, супольна з расейцамі выкрылі злосны план. Што праўда, у версіях раздрай. ФСБ Расіі заяўляе пра падрыхтоўку ваеннага перавароту ў Беларусі з удзелам беларускіх генералаў пры падтрымцы ЗША і Польшчы. Лукашенка ж кажа пра змову пад кіраўніцтвам ці то ЦРУ, ці то ФБР. Відавочна, што агучванне гэтай гісторыі пра неадбыўшыся путч яно было цалкам зненацку і незапланаваным. Таму, адпаведна, мы пабачылі гэтыя нестыкоўкі ў версіях паміж Лукашэнкам, паміж беларускай прапагандай, расійскім ФСБ і тым, што там потым паказвалі далей. Але ж галоўнае ў гэтай гісторыі іншае. Відавочна, што высказваючы план нібыта сілавой змены ўлады і робячы гэта ў Маскве, аўтары ідэі мусілі быць цалкам упэўненыя ў статусе сваіх суразмоўцаў да іх прыхільнасці, а таксама поўнай бяспецы ўсіх удзельнікаў перамоваў. Значыць, такія гарантыі ў Маскве ім нехта даў. Ініцыятыва належыць тут спецслужбам Расійскай Федэрацыі. Для іх вельмі так спакусліва, каб яшчэ больш прывязаць Лукашэнку ў гэтай сітуацыі, стварыць уражанне, што без Масквы ён абсалютна нікуды. Ну і для іх таксама яшчэ такая ёсць фішка. Вельмі добрая такая сітуацыя, каб узмацніць напружанне паміж Лукашенко і ЗША, паміж Лукашенко і Еўрапейскім звязам. Расійская ФСБ паведамляе, што Дзянковіч і Федута былі ўпэўнены, што сустракаюцца з беларускімі генераламі. Таму вельмі верагодна, што гэта сапраўды былі беларускія генералы, рэальныя. І гэтыя людзі па свайму статусу былі здольныя дзеля таго, каб рэалізаваць вось тыя планы, якія прынамсі мы пабачылі на відэа абнародаваным, дзе чалавек падобны на Федуту прамаўляе вось план, скажем так, дзяржаўнага закалоту ў Беларусі. І вось на фоне гэтай гісторыі гучныя заявы Владзіміра Пуціна пра перадухіленне спробы забойства Лукашэнкі выглядаюць нічым іншым, як банальным пераводам стрэлак пры выкарыстанні радыкальнай рыторыкі свайго беларускага калегі. Маўляў, сапраўды выкрылі цынічны план захаду па захопу ўлады ў Беларусі. Поддержка Лукашенко для Путина носит не конъюнктурный, а принципиальный характер. Владимир Владимирович твердо уверен в том, что любая попытка народа избавиться от авторитарного лидера обязательно результат заговора западных спецслужб. Потому что народ так глуп, что не может хотеть избавиться от авторитарного лидера. Што праўда, Лукашэнку гэта пазітыву не дадае, бо ён сам ды ягонае атачэнне выдатна бачаць, што Расія гуляе ў сваю гульню, а рэжым можа выкарыстаць хіба ў якасці мяча. Запасы навічка і розных інструментаў, якія выкарыстоўваюць спецслужбы, якія выйшлі там з НКВД, з КДБ, яны застаюцца. Таму Лукашенко мусіць баяцца як расейцаў, так і сваё атачэнне.
гэта такі лёс ва ўсіх аўтарытарных правіцелей баяцца. Таму цяпер даводзіцца выкручвацца і прыдумваць магчымыя формы здабычы падтрымкі Крамля, бо палітычных козыраў на руках практычна не засталося. Идеально. Вось і спрабуе нелегітымны кіраўнік пужаць Маскву амерыканскімі спецслужбамі ў Беларусі ды дэманстраваць адказ на гэта ў форме чарговых таямнічых абяцанняў. Даже если меня не будет, у них ничего не получится. Я принял решение, сейчас мне надо его формализовать. Это будет, скорее всего, декрет президента. Асноўная задача зараз для Лукашэнкі гэта давесці Пуціну сваю карыснасць і патрэбнасць на пасадзе прэзідэнта Беларусі праз дэманстрацыю агульнасці ворагаў таго, што амерыканцы спрабавалі укупе з палякамі зрынуць Лукашэнку, забіць яго і гэтак далей, гэтак далей. Гэта шоу для Владимира Путіна. Тое, што Пуцін на гэта не купіцца, зразумела. Таму ён дакладна выкарыстае гэтую сітуацыю, каб максімальна даціснуць Лукашэнку ў пытаннях бліжэйшай вайсковай і эканамічнай інтэграцыі.